тое, што можа быць абсалютным, так гэта толькі смерць. Гэты цуд адбыўся у беларусаў у 20-м годзе. Мы ўпершыню убачылі адзін аднаго і саміх сабе як прывабную постаць нейкую, у якую закахаліся. Тебе гэтае меркаванне, у мне гэтае меркаванне, давай застанемся пры сваіх меркаваннях. Застаўшыся пры сваіх меркаваннях, мы будзем не здольныя рабіць агульную працу. Ты, хто готовы абмяркоўваць толькі сілавы варыянт, не трэба пускаць нават на сур'ёзную дыскусію. І калі працягнем рабіць тое, што мы робім, то ніколі не вернемся на нашей Беларуси. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а размаўляць, прамаўляць нацыянальную ідэю і ўвогуле разважаць пра яе мы сёння будзем з маім госцем, сустрэчы з якім я чакаў вельмі шчыра, вельмі доўга і вельмі нецярпліва. Такім чынам, вітайце, метадолог, філосаф і, на вялікае шчасце, цяпер ужо былы палітзняволены Уладзімір Мацкевіч. Прывітанне, спадар Уладзімір. Прывітанне, Зміцер. Рады вельмі вас бачыць на свабодзе, рады чуць, і я вельмі удзячны буду, калі вы на гэтую тэму з намі падзеліцеся сваімі думкамі. Я шчыра скажу, мы з вами ўжо гаварылі са спадаром Уладзімірам Мацкевічам, мы записывалі праграму, калі я не памыляюся, у 19-м годзе, і тэкст, з пэўнымі скарачэннямі той размовы ёсць вось у гэтай нашай першай кнізе. Вось тут вот, каб пацверджанне было, ёсць спадар Уладзімір з яго нацыянальнай ідэі, якую ён нам сфармуляваў у 2019 годзе. Але ёсць шэраг людзей, вельмі не шмат. За ўвесь гэты час, здаецца, чалавек 5, якіх я папрасіў перафармуляваць сваё бачанне нацыянальнай ідэі, увогуле будучыні Беларусі, падумаць Беларусь наноў з улікам таго досведу, які яны і ўсе мы, і наша краіна, наша грамадства, наша нацыя атрымалі. І таму я хачу са спадаром Уладзімірам таксама з улікам яго досведу пра гэта пагаварыць. А пачну я з вашай цытаты, з гэтай кнігі. Вось адсюль, калі мы з вами сустрэліся ў студыю, і я как бы гэту агучыў тэму нацыянальнай ідэі, першае, што вы мне сказалі, першая ваша фраза: ведаеце, мне троху абрыдла абмеркаванне нацыянальнай ідэі. Колькі гадоў таму я вярнуўся на радзіму, столькі гадоў я чую размовы пра нацыянальную ідэю. Колькі ўжо можна. Нацыя – гэта свежая навіна з 18-го стагоддзя, а сёння ў нас 21-е стагоддзе. Ну і гэтак далей. Спадар Уладзімір, як сёння з улікам свайго досведу вы ставіцеся да гэтай сваёй фразы? Ну, я по-ранейшаму мог бы ее паўтарыць, хоць, напэўна, не з такім імпэтам уже, як тады, бо у вашай агучцы это, так гучыць вельмі пафасна. Ну да, сапраўды, ведаеце, фармулёўка нацыянальнай ідэі для мяне не змянілася, яна засталася той самай, і яна сапраўды не з'яўляецца чымсьці новым. Усе разважанні на гэты конт я б не лічыў новым. Беларусь перадусім. Што называецца, і я спадзяюся все ж таки, что ваша перадача не будзе такой самай вечнай і доўгатэрміновай, як і сама нацыянальная ідэя. Вось хай жыве нацыянальная ідэя, а перадача, ўрэшце рэшт, могла б і скончыцца, і ідэі
і тое, што выказваюць людзі, там ваши запрошаныя суразмоўцы, хай бы гэта ўжо увайшло там у змест школьнай адукацыі, выхавання і так далей. Нарэшце, каб мы перайшлі ад абмеркавання там ідэі, да, што не вельмі змястоўна, да яе рэалізацыі. Ну да, вось дарэчы, у працяг таго, што нацыянальная ідэя існуе, вы яшчэ тады, я ізноўку вашу цытату дам, как бы гэтую ж думку і выказвалі. Існуюць дзве фармулёўкі нацыянальнай ідэі. Яны існуюць ва ўсіх еўрапейскіх і не толькі еўрапейскіх дзяржавах. Першая радзіма перад усім, другая свабода, роўнасць, братэрства. Не бывае так, што ў нейкай краіне ёсць толькі радзіма перад усім, а ў нейкай толькі свабода, роўнасць, братэрства. Ва ўсіх нацыях гэта дзве фармулёўкі суіснуюць разам. Яны не змагаюцца паміж сабой, а мяняюцца месцамі ў залежнасці ад сітуацыі ў краіне. Якая зараз сітуацыя у адпаведнасці з якой з той сітуацыі, якая ў нас ёсць сёння ў краіне, якая актуальная фармулёўка? Ну, глядзіце, калі б мы звонку паглядзелі на сённяшнюю Украіну, то там, конечно, найбольш актуальна, там, ну, не ведаю, каб 9 з 10 пунктаў ці там частак ўсёй ментальнасці украінскай сёння, гэта Украіна перадусім. Там ідзе змаганне за існаванне дзяржавы, незалежнасці і так далей. У нас, конечно, на сённяшні дзень мы увогуле адарваныя ад працэсаў у самой краіне, і тое, што мы маглі б за што змагацца, гэта, конечно, за свабоду, роўнасць. Але ці магчыма братэрства сёння тых частак беларусаў, на якіх мы падзяліліся? Тут і там, і тут дзелімся, і там дзеляцца людзі, которые засталіся на радзіме і так далей. То бок вяртанне на радзіму гэта для нас, ну, Беларусь перадусім, тыя з эміграцыі, з дыаспары сённяшняй апошняй хвалі, напэўна, ўсё ж такі зацікаўлены ў вяртанні на радзіму. Я так, прынамсі, вельмі зацікаўлены менавіта ў вяртанні. Для чаго? Ну, для таго, каб усталяваць там, рэшце-рэшт, свабоду, роўнасць і братэрства. Спадар Владимир, я хочу вернуться до темы нации. Ось тое, что вы сказали, что я уже цитовал про тое, что нация гэта свежая навіна з 18 стагоддзя. Вы яшчэ там казали про тое, что былі як мінімум 3 спробы стварыць нацыю, 2 паспяховыя, адна не вельмі. Каму цікава, той можа пачытаць у кнізе ці паслухаць відэо той размовы з Владимиром Мацкевичем. Але я хацеў бы, ведаеце, все ж таки ваше меркаванне пачуць вось по таким з улікам таго досведу, які мы ўсе атрымалі цягам апошніх гадоў і можа ў 20-м годзе дакладна. Усё ж таки беларусы як нацыя, яны сфармаваліся ці не? Дакладней, на якім этапе мы знаходзімся ў гэтым пытанні? Зміцер, давайте так. Досвед гэта не тое, што з'яўляецца само па сабе ад пачуццяў, перажыванняў і знаходжання ў нейкай сітуацыі. Перажытае, адпрацаванае становіцца досведам толькі пасля таго, як мы гэта адрэфлексуем. Зробім высновы, зробім работу над памылкамі і так далей. Пакуль гэта не зроблена, ніякага досведу няма. Працягваецца, так бы мовіць, поток свядомасці, плынь свядомасці. Мы плывем у гэтым стане, нічога не разумеючы пра тое, што з намі адбываецца, мы імкнемся проста выжыць, выплыць і так далей. Таму я, ну, як мне падаецца, знаходзіўся ў добрых умовах
для рэфлексіі, для таго, каб атрымаць гэты досвед. У мяне было дастаткова вольнага часу і не ўцягнутасць у шмат якія працэсы, якія адбываюцца і па гэты бок мяжы, і па той бок мяжы, каб зрабіць сваю асабістую работу над памылкамі. Над памылкамі, якія зрабіў я сам, памылкамі, якія я зрабіў са сваім колам калегаў, сяброў і так далей, і над памылкамі, якія мы зрабілі ўсе разам. Упусціўшы гэтую сітуацыю вялікай рэвалюцыі нашай, рэвалюцыі свядомасці. І вось тое, што адбылося ў 2020 годзе, я прымаю як сведчанне таго, што беларусы адбыліся як нацыя. Не такая, як пра яе марылі адраджэнцы 80-х, 90-х гадоў. Не такая, як пра гэта марылі людзі на пачатку 20-го стагоддзя, которые часткова дамагліся пэўнай незалежнасці, хоць бы на дэ-юры, стварыўшы БНР. І не тая нацыя, пра якую марылі і Кастусь Каліноўскі, і удзельнікі паўстанняў 1863-1830 гадоў 31-го. Таму так атрымалася тая нацыя, якая атрымалася. А якая? По-своему уникальная, по-своему, скажем так, схильная до спокою, толерантности, мирности, не вельми засяродженная на символизме пэўным, на риторице и так далее. Тому мы легко скажем, пераходзім з мовы на мову, маючы распаўсюджаную мову адну, нацыянальна такую сімвалічную другую. Мы можам змагацца ці працаваць і жыць пад тымі ці іншымі сімваламі, зноў жа, без фанатызму і так далей. І мы не маем таго, што вось зараз. Давайте так, я трохи адхілюся. Ведаеце, пабудаваць нацыю, ці калі яна ўвогуле будуецца, хутчэй можна пабудаваць дзяржаву. Нацыя расце сама. Расце, расквітае, можа памірае, ці хварэе по-рознаму. Нацыя – это нешта арганічнае. Дзяржава – гэта штучная, гэта канструкцыя. Яе будуюць. Нацыю будаваць не трэба. Яе можна сапраўды адраджаць, яе можна песціць, яе можна выхоўваць по-рознаму. Але ж это тое, што ад стварэння чаго ад нас не залежыць. І вось што адбываецца. Паскольку нацыя адбылася, то зараз на яе імкнуцца ўплываць тыя, хто хоча бачыць яе ў сваіх ідэальных уяўленнях. Я зараз скажу, можа, трохі крамольную думку. Лукашысты на чале са сваім правадыром і ідэолагамі, яны ж таксама сёння імкнуцца выхаваць гэту ўжо паўстаўшую нацыю у сваіх ідэалах, у сваіх уяўленнях. Тое, што яны імкнуцца зараз ўсё ж такі захаваць дзяржаўнасць, пра суверэнітэт і суверэннасць, незалежнасць як такую зараз пакуль прамаўчым, дзяржаўнасць у тым выглядзе, як яны сабе уяўляюць. Ім патрэбна нацыя. Дзяржаву немагчыма пабудаваць без нацыяналізму. Мы можам у нацыі мець розныя ідэалагічныя плыні, лібералы, кансерватары, камуністы, сацыял-дэмакраты, хтось яшчэ, але ўсё гэта спалучаецца з той ці іншай формай нацыяналізму. І лукашысты – гэта нацыяналісты. У іх пачварнае уяўленне пра ідэал нацыі. Яны ствараюць нейкую, сапраўды, пачварную вычварэнскую нацыю, як яны сабе уяўляюць, они гэта робяць. І зараз паўстае пытанне ці праблема канфлікту гэтых уяўных канструкцыяў дзяржавы
і адпаведна той нацыі, якая гэту дзяржаву, тую ці іншую форму дзяржаўнасці і сацыяльнай арганізацыі будзе падтрымоўваць. Мы бачым тут у эміграцыі інакш, чым лукашысты, але ж затое лукашысты маюць вялікія ресурсы, каб нагінаць нацыю па-свойму. І вось яшчэ раз вернуся да гэтага параўнання. Калі дзяржаву можна параўнаць з канструкцыяй, тэхнічнай, тэхналагічнай канструкцыяй, з машынаю, там, не ведаю, з будынкам, да, з нейкую схему, то нацыя гэта як расліна, або арганізм, там, і так далей. І ось калі мы ее выхоўваем, нацыю, як расліны выхоўваем, робяцца прышчэпкі, да? Каб там акультурыць пэўным чынам. Абрызанні розныя, там, нахіляюць, там, прыдаюць пэўную форму, як ось японцы робяць свае банзай, напрыклад, да? Ці там ось у фітадызайне робяць зноў жа з розных дрэваў, там, розныя фігуры, да? Іх стрыгуць па-рознаму. Вось зараз усе ресурсы нагінаць дрэва, абрезать дрэва, рабіць прышчэпкі, засяроджаны ў руках тых, хто робіць цалкам не падыходзячы да нас варыянт нацыяналізму. Ён нереалістычны, але яны гэта гвалтоўна могуць рабіць. І наша задача з аднаго боку не даць згвалціць нацыю, не даць яе скрывіць настолькі, што потым уже не выпрастаць ніколі, і перахапіць гэтую ініцыятыву. Але гэта ўжо пытанне для далейшай размовы. Тут ужо нейкага аптымізму я пакуль не маю. Ведаеце, я задаў пытанне пра нацыю і на якім этапе фармавання, там, расфармавання ці яшчэ што знаходзіцца, не толькі таму, што мне было цікава пачуць вашае меркаванне, хаця гэта адно з галоўных, але і як працяг нацыя гэта пытанне нацыяналізму. Мяне вельмі ўразіла тое, што вы фактычна у першым сваім інтэрв'ю, не той кароткі каментар, які вы там далі Deutsche Welle, а потым как бы адразу сходу там вас спрабавалі там на пытанню турмы, там знаходжання усіх перажытага скіраваць, а вы скіравалі размову на тэму нацыяналізму. Чаму гэта важна? Таму што я, як мне падаецца, маю досыць сфармуляванае уяўленне пра нас, пра нацыю, пра сябе, пра той ідэал, які я хацеў бы бачыць, якім я хацеў бы бачыць беларускую нацыю. І для мяне на сённяшні дзень гэта, напэўна, самая матывуючая частка з таго, што як я імкнуся арыентавацца. Вось гэты месяц, што прайшоў пасля маёй дэпартацыі з краіны, ці выдварення, як напісалі ў даведцы з турмы, знайсці сабе месца тут. Да? Таму я не хачу, каб маё месца было там ахвяраю рэжыму. Я супраць віктымнасці, ахвярнасці там і так далей. Я не хочу там набываць сабе рэпутацыю героя, які робіць там нейкія гераічныя ўчынкі, але ж не выніковыя. Я імкнуся да выніку. І хочу выніковасці. Таму я падкрэслюю, што адна справа там романтычны нацыяналізм падлетка. Я быў заражаны ў свой час гэтым, хоць это можа камусьці падацца дзіўным, але ў савецкія часы былі такія невялічкія парасткі нацыяналізму ў розных асяродках. Ось. Але ж потым уже крытычнае стаўленне і рэалістычны падыход трохі накіравалі маю, скажем так, арыентаванасць ідэалагічную, свядомасную у іншы бок.
Потым я вяртаюся зноў да нацыяналізму уже на іншым вітку спіралі рацыянальнага нацыяналізму, так бы мовіць, да? Неабходнасці яго пры той культурнай палітыцы, якой я займаюся там по пакліканню на працягу свайго жыцця. Таму я і адразу сказаў, я не хочу гаварыць пра турму, нічога цікавага там не было. Вось, не хочу там гаварыць сёння, пакуль не разабраўся там пра планы, стратэгіі, падыходы і так далей. Тут яшчэ трэба высветляць што-нішто і разабрацца з некаторымі пытаннямі. Вось. А пра гэта я магу казаць, потому што гэта, па-першае, працяглая доўгатэрміновая мара. Па-другое, я шмат напрацаваў чаго, што карысна было б на гэтым шляху выхавання ці там фармавання нацыі і пабудовы дзяржавы таксама. І я хочу, каб гэта не згубілася, ну, і тое, што было напрацавана да турмы, на жаль, мне прыйдзецца яшчэ шмат папрацаваць, і то я не думаю, што удасца гэта зрабіць, аднавіць тое, што я напрацаваў за 4 там з хвосцікам гады, сидячы ў турме. Так што гэта было не выпадковая там спантанная заява. Это была свядомая пазіцыя, і яна захоўваецца ў мяне і зараз. Ці можем мы прагаварыць ўсё ж таки гэты тэрмін вот на сёння, што нам трэба зрабіць, каб вот што нам дасць развіццё, узняццё вось гэтага нацыянальнага складніка ў нашай свядомасці, ў нашай ідэнтычнасці, для чаго яно нам? Зміцер, давайте так, я вернуся трохі да пастановы вашых пытанняў на пачатку размовы. Калі вы сказали, што пытаецеся ў розных людзей, што ў іх змянілася ва ўяўленнях пра нацыянальную ідэю з нагоды пражытых намі вось гэтых падзеяў, гэтых сітуацыяў. Што-нішто змянілася і ў мяне таксама ў гэтым сэнсе. Я зараз больш накіраваны на тое, каб бачыць беларускую нацыю, беларусаў, як народу, які ўдзельнічае ў цывілізацыйным, геапалітычным, ці нават не геапалітычным, а ноасферным працэсе ўзяцця адказнасці за здароўе і дабрабыт планеты цалкам. Мы вельмі у праблемнай сітуацыі знаходзімся. Нам здавалася, што вось нашыя беларускія праблемы, яны самыя вострыя, яны у нас самыя балючыя, і мы, скажем, адныя такія, з нашымі асаблівымі унікальнымі пакутамі і цяжкасцямі. Потым, пасля таго, як адбыліся вось гэтыя не вельмі добра скончыўшыеся падзеі 2020 года, пачалася вайна ва ўкраіне. Ва ўкраіне вайна аднавіла ці там актуалізавала праблемы рэгіёна. Але чым далей мы глядзім на наш свет, на ўсю нашу планету, мы бачым Ближний ўсход, далёкі ўсход. Мы бачым Афрыку, мы бачым тое, што адбываецца сёння з пераарыентацыяй палітыкі Злучаных Штатаў Амерыкі і так далей. Мы бачым вельмі хуткае развіццё тэхналогіяў і уключаючы штучны інтэлект, які увайшоў, так скажем, паўнавартасна ў жыццё чалавецтва, пакуль я сидзеў у турме. Да, я, можна сказаць, сеў у іншую эпоху, калі браць вот эту тэхналогію штучнага інтэлекту. Сёння ён распаўсюджаны і ў кожным смартфоне стаіць, а пакуль я быў яшчэ да турмы, то там пра гэта толькі размаўляць можна было. То бок, мы сёння або далучаемся да вырашэння глобальных сусветных праблемаў,
і тады мы можам адбыцца як паўнавартнасная нацыя, ці мы застаемся месцячковым нейкім народам, які цікавіцца толькі сваім болем, толькі сваімі праблемамі, не удзельнічаем разам з усім светам у пабудове там выпрацоўцы планетарнай ідэі, і тады мы зноў оказываемся на периферии, там, сбоку от сусветных процессов. И трэба зараз выбирать. Або мы сапраўдная паўнавартасная еўрапейская нацыя, або мы болтаемся як невызначаны народ, нейкая нацыянальная меншасць сярод нацыянальных большасцяў. У нас такі выбор. І нам вельмі важна сёння зразумець, на якім этапе ось таких шаляў, да, мы знаходзімся у гэтых усіх працэсах. Як там старая біблейская прымаўка ад Саламона: час збіраць камяні, час раскідаць камяні. Пакуль мы не вызначымся, што зараз за час збіраць камяні або раскідаць камяні, мы не можам сказаць, што рабіць. То я сам асабіста ўяўленне сваё маю, які зараз час, але пра гэта трэба казаць асобна і доўга размаўляць. І ці інакш это можна сказаць так: мы сёння на ўздыме пабудовы нацыянальнай дзяржавы і барацьбы за права вызначаць развіццё нацыі, ці на спадзе. І калі мы ідзем уверх, это трэба рабіць адно. Калі мы падаем і кацімся ўніз, трэба рабіць другое. Паніжэнне статусу Светланы Ціхановскай, гэта пра што сведчыць? Это з'ява чаканая, да, і не трэба прыдаваць ёй там нейкае надзвычайнае значэнне, але тым не менш вось гэта адбываецца. Мы сёння не ўзяліся сапраўды за саміх сябе, каб пачаць гульню на павышэнне. Мы сёння ўсё робім, каб працягвалася ігра на паніжэнне, гульня на паніжэнне. Вось, а калі мы не вызначыліся, што за час збіраць камяні ці раскідаць камяні, усе прапановы, што рабіць, абстрактныя і летуценніцкія. Конкретно про гэта можна гаварыць толькі вось дасягнуўшы пэўнага кансэнсусу пра сённяшні стан. Вось, дарэчы, можа быць, так па кавалачках пра сённяшні стан, дакладней, можа быць, ваше бачанне. Мне вельмі тут спадабалася ваше выказванне пра тое, што вось нашу ўжо склаўшуюся нацыю тыя ж самыя лукашысты спрабуюць нагінаць пад сваё бачанне ці свае патрэбы там палітычныя. Я з гэтай нагоды, ведаеце, прыгадываю той же самы 20-й год, але з якой мы у той час, калі вось з вами размаўлялі першы раз у 19-м годзе, маё такое любімае у двукосці абурэнне было тым, што беларусы не цікавяцца сваім. Вот ёсць, хапае свайго побач, а ім яно не цікавае, пачынаючы ад мовы, культуры, там, гісторыі, там, усяго астатняга, літаратуры. 20-й год неяк нечакана для мяне ўсё гэта змяніў. Я прыгадываю дваровыя сустрэчы. Я, калі ездзіў з прэзентацыямі, любіў на гэтую тэму казаць так, што і беларусы раптам адкрылі для сябе сваё беларускае. Яны такія: вау, Вольскі, 3 чарапахі, які клас, гімн нашай рэвалюцыі. А то, што Вольскі на той момант ужо 25 гадоў як лупіў гэтыя 3 чарапахі, ну дык а дзе яно было? Ах, купалаўцы! І Хаданович пераклаў разбурыць муры задоўга до 20-го года, да, і песня стала выбухова папулярнай толькі ось у гэтыя часы. Так. Да, я кажу, купалаўцы, які клас, якія малайцы. А купалаўскі тэатр, 100 гадоў на той момант ужо стаяў на адным і тым жа месцы, і вы са сваёй там чыжоўкі ці серабранкі, едучы ў ГУМ, прыязджалі каля гэтага тэатра. І дзе вы, што? Ай, літаратары, Ганна Севярынец расказвала мне, як там прыскакала на адну сустрэчу жанчына, такая с начосам, вся такая з выгляду супрацоўніца выканкама, спазнілася, запыхаўшыся.
слухала уважліва ўсю сустрэчу, пасля сустрэчы падышла і сказала: «Женщина, представьтесь». Говорит: «Ганна Северинец, письменница. Очень хорошо вы все рассказывали, буду читать ваши книги». И то же самое там с музыкантами, с литераторами, письменниками, историками, якіх немагчыма было выцягнуть на запись программы, потому что яны постоянно были на дваровых сустрэчах. На гэтых дваровых сустрэчах нават слухали, кажу я, Мацкевича. Приходили люди и казали: «Философия по-белоруску, ничего не понятно, но очень интересно, лупи, Мацкевич». Ну, было ж такое, ну. Да, было. И вот скажите мне, 30 сустрэчаў было дваровых у мяне. И с великой зацікаўленасцю люди приходили, сапраўды так. Вот так. Я, конечно, можа дзесьці там так творча это ўсё опісываў, але тым не менш. Усе тыя людзі, якія потым былі, якіх мы записывали размовы, з якімі ўвайшлі ў гэтую другую кнігу, яны мне казалі: змены незваротныя, пасту не запхнеш назад. Але калі глядзець на тое, што адбываецца сёння, вось гэтыя прыгадаць вашыя словы пра нагідаць нацыю, як вы лічыце, змены зваротныя ці незваротныя? Што адбываецца? Все ж таки меня не покидая самовызначение философа, да, я не могу иначе разважать про все гэтыя темы як философ, а философ заўсёды с сумнением про гэта разважае и, так бы мовіць, антынамічна. Нічога незваротнага не бывае. И тое, что можа быць абсалютным, так гэта только смерць. І гісторыя ведае шмат народаў, мову, нацыю, якія памерлі, згінулі і засталіся толькі ў артэфактах, помніках, бібліятэках і так далей. І ведаеце, як да шмат якія філасофіі і псіхалагічныя там практыкі нагадваюць про тое, што абсалютам для нас з'яўляецца смерць. І метафарычна кажучы, смерць гэта тое, што стаіць вось за маім левым плячом і можа адбыцца ў любы момант. Да таго часу, пакуль мы не зразумеем гэтага і пра нацыю, пра вялікую супольнасць чалавечую, да, і еднасць, што нацыі паміраюць, мы не зразумеем ні таго, што з намі адбываецца, ні таго, што нам рабіць. Таму так, у 20-м годзе адбыўся цуд. Цуд, ну, кшталту таго, як вось каханне абрушваецца, абрынаецца на чалавека. Ёсць версія ці міт пра каханне з першага погляду, але вельмі часта каханне прыходзіць да людзей такім чынам, што вось жыў з дзяўчынаю, разам гулялі там у двары, розныя гульні там і так далей, ці вучыліся ў школе, і раптам я ўбачыў яго іншымі вачыма. Ці прымаўка такая ёсць, я не ведаю, адкуль яна пашла, але ж моладзь яе часта выкарыстоўвае. Я нешта ўбачыў, і мой свет больш ніколі не будзе тым, якім быў. Ранейшым, так. Вось ранейшым, да. І вось гэты цуд адбыўся у беларусаў у 20-м годзе. Мы ўпершыню убачылі адзін аднаго і саміх сабе як прывабную постаць нейкую, у якую закахаліся. Немагчыма было не полюбіць тую Беларусь, якая ў жніўні, ну нават трохі раней, пачынаючы з нашых трох выбітных жанчынаў з гэтымі значкамі, сярдзечкамі і так далей, некалькі месяцаў да саміх выбараў, да жніўня, а потым у жніўні і ў верасні, да, тое, што адбывалася, тое, хто гэта назіраў, гэта немагчыма было не полюбіць. І мы раптам закахаліся ў гэта, у саміх сябе, у нашу нацыю, у наш народ.
Каханне гэта вялікі стымул. Ну, каханне ў дадзеным выпадку не вельмі правільнае слово, ну, любоў. Так? Любоў гэта стымул, гэта матывацыя бліжэй даведацца пра тое, што любіш. І пра таго, каго любіш, і пра тое, што любіш, у залежнасці ад таго, якую граматычную форму мы тут выкарыстоўваем. І вось мы убачылі сябе іншымі вачыма, мы полюбілі сябе, і зараз паўстае вялікая матывацыя даведацца пра тое, хто мы такія. Я толькі учора быў на фестывалі інтэлектуальнай кнігі, ну так это на пачатку задумывалася, і Павел Барковскі это так назваў, фестывалем інтэлектуальнай кнігі «Прадмова». Але зараз там не толькі інтэлектуальныя кнігі, там самыя розныя. І ведаеце, я быў уражаны колькасцю выданняў, колькасцю аўтараў, якія з'явіліся, і тым, што людзі цікавяцца гэтым і купляюць. Гэта сапраўдны кніжны бум. Гэта не рэха, гэта наступства 2020 года. Мы зараз перажываем этап выбуховага развіцця культуры беларускай. І это не толькі ў кнігах адбываецца, гэта адбываецца і ў мысленні, у розных там інтэлектуальных суполках, дзе нават людзі, якія сабраліся паспяваць ці патанчыць, пачынаюць усур'ёз разважаць пра краіну, нацыю і так далей. Гэта значна адрозніваецца ад таго, што вось маі там знаёмыя, сябры часткова распавядалі учора на імпрэзе на тым жа фестывалі «Прадмова» пра майстэрню. Зборнік, які напісаў там Сергей Дубавец з партрэтамі удзельнікаў майстэрні і гэта адраджэнскага руху 80-х гадоў. Тым, што мы зараз не толькі спяваем і танчым Беларусь, мы пачалі яе думаць. Як я это хацеў яшчэ на пачатку 90-х гадоў. Вось. І гэта адбываецца. Іншая справа, што, ведаеце, захапіўшыся этнічнаю спадчынаю ці там фальклорам і так далей, я прыйду туды, не умеючы спяваць, граць на музыкальных інструментах, прыладах розных, я не умею танцаваць, мне прыйдзецца это ўсё па-дылетантску гэтаму вучыцца. Вось зараз так адбываецца з усведамленнем беларусаў пра сябе як пра нацыю і любоўю да сябе, да? Высвятляецца, што мы па-дылетантску думаем. Як я не умею танчыць, так большасць людзей, якія зараз задаюцца гэтымі пытаннямі, не умеюць думаць. Давайте учыцца гэтаму разам. Як майстроўня калісьці, пачынальнікі адраджэння вучыліся спяваць па-беларуску, танчыць па-беларуску, маляваць па-беларуску. Сёння час вучыцца думаць па-беларуску. І тут філосафы, напэўна, як на фронте павінны быць. Давайте мы звернемся яшчэ да адной цытаты, таму што яна дае мне магчымасць задаць вам два пытанні. Я калі спытаўся у вас, ці мае для нас, для нашай грамадства, для нашай нацыі на той момант нашай размовы 19-го года пытанне мовы, вы сказалі: мае, але не тое, якое імкнуцца яму надаць тыя, хто хоча вярнуць учорашні снег. Мы не згубім сваёй ідэнтычнасці, калі перайдзем на іншую мову. На кітайскай, на англійскай мы ўсё роўна застанемся беларусамі. З гэтай нагоды я хацеў бы вось два моманта. Па-першае, пытанне ідэнтычнасці. Як мне падаецца, яно для пытання ўсё ж такі нацыяналізму, як і нацыі, вельмі важнае. Ваш, я думаю, добры знаёмы Павел Церашковіч сказаў неяк, здаецца, нават у нас у размове пра тое, што у наших людзей, у нашага грамадства, у нашага народа ёсць такая магчымасць, у нас абраная ідэнтычнасць. Ведаеце, як это казалі, што беларусамі не нараджаюцца, беларусамі становяцца.
Так вось мы маем магчымасць у пэўны момант прыходзім до такого некае такое раскрыжаванне, там вот камяні, пойдзеш налево, пойдзеш направо, і мы выбираем, ці мы станем рускімі са знакам якасці, ці мы станем літоўцамі, ці мы станем палякамі, ці мы станем по астатачным прынцыпе беларусамі. Так вось, як вам що ж таки падаецца пытанне ідэнтычнасці, якое мае значэнне, і ці сапраўды вось мы знаходзімся до гэтага часу, бо вот гэты выбор, кім мы будзем сябе ідэнтыфікаваць, ён быў яшчэ там і падчас БНР, мы там памятаем, былі такія прыклады раней і пазней. Да гэтага часу у нас гэты ж працэс адбываецца, ці мы яго ўжо перараслі? Ён адбываецца з намі на працягу ўсёй вядомай нам гісторыі беларусаў, то бок не менш за 1000 гадоў. Вось паглядзіце на дадзеныя археалогіі, палеолінгвістыкі і так далей, да? Хто жыў на тэрыторыі, якую мы сёння лічым сваёй краінаю, якія этнасы старажытныя тут жылі. Значная частка беларускай тэрыторыі была заселена балцкімі племёнамі, ятвягамі, літвой, дайновай, ну і тых, каго там называлі гудамі, невядома, хто менавіта быў гэтымі гудамі. Мы у складзе беларускай нацыі маем вялікі складнік балцкай крыві, так бы мовіць. І глядзіце, што адбывалася ў тыя часы. Прыходзіла невялічкая частка славянаў, радзімічаў, ці крывічаў, ці дрыгавічаў на гэтыя балцкія землі, і асімілявалі балцкі субстрат, балцкі этнас. І тэрыторыя распаўсюджвання славянскіх моваў, ну, племянных гэтых моваў, радзімічаў, крывічаў, крывіцкай, так скажем, мовы, да, пашыралася і захапіла вялікую частку, ну, прынамсі, далёка за Вільню, там дзесьці пад Шаўляй, Шаўлі, Бержы, там і так далей, да. І гэты працэс працягваўся, ну, напэўна, да 17 стагоддзя. У 17 стагоддзі пачынаецца іншы працэс, адкат, калі наша славянская мова падпадае пад уплыў польскай мовы. Польскай мовы, это звязана было і з каталіцтвам і так далей, пачынаецца распаўсюд пальшчызны на тэрыторыі той, якую мы па-ранейшаму і тады, і зараз лічым сваёю. А потым, далей, ужо 19-20 стагоддзя, там, дзе былі змешаныя польскамоўныя, беларускамоўныя, балцкамоўныя, тутэйшыя, пачынаецца адваротны працэс, калі славяне асімілююцца і пераходзяць на балцкую мову. Сённяшні весь Віленскі край, вся ўсходняя частка Літвы. Гэта патомкі калісьці з аславяненых балтаў, а потым зваротнай балтыевізацыі славянаў. І гэтыя шалі, яны ваганні такія, яны на працягу ўсёй нашай гісторыі. І таму пытанне для мяне, як там для філосафа, метадолага, гуманітарнага тэхнолага, урэшце рэшты, культурнага палітыка, яны фармулююцца такім чынам. Ці можам мы надаць большай моцы, большай энергетыкі і матывацыі таму, каб мы вось гэтую ідэнтычнасць набывалі менавіта у выглядзе ну, как захаванай спадчыны, каб мы абапіраліся на гэту спадчыну. Бо сённяшнія працэсы нацыя фармавання, стаўшы ўжо нацыяй, якую толькі трэба сфармаваць, дафармаваць, яны могуць павесці нас і ў той бок, як калісьці, які пайшлі калісьці шатландцы, скоты, так бы мовіць, уэльсцы, ірландцы у Великабрытаніі, калі яны перайшлі ўсе на ангельскую мову ці на
варыянт ангельскай мовы, як у Шатландыі, напрыклад, да? А захавалі сваю ідэнтычнасць. Шотландцы застаюцца з шотландцамі, размаўляючы на ангельскай мове. Валоны застаюцца валонамі, франкафонамі, там і так далей. Таму працэсы ідэнтычнасці яны складаныя. І Павел Терешкович раней, і я таксама пра гэта казаў, да, пра набытую ідэнтычнасць. Ці свядома, ці несвядома абраную. Шмат хто абірае яе несвядома, паддаўшыся модзе, уплыву. Вось зараз я бачу вялікую зацікаўленасць да беларускай мовы, шмат хто пераходзіць на гэтую мову, таму што сярод эміграцыі, так я ўжо ўбачыў, да, гэта становіцца модным. Таксама як модным было пераходзіць на беларускую мову 90-е гады, калі мова беларуская захоўвалася ў інтэлектуальных асяродках, але па-ранейшаму яе ўжыванне змяншалася у вёсках, там, дзе мова павінна была жыць. Так і зараз мы павінны думаць, як надаць моцы станоўчым тэндэнцыям, да, і прыпыніць адмоўныя тэндэнцыі. А не без фанатызму і без наіўнага романтызму гэта трэба рабіць. Трэба проста ўсё гэта вельмі рэалістычна ацэньваць і разумець, у якім стане гэта сёння знаходзіцца і працаваць на гэта. Я думаю, што адзін з варыянтаў для меркавання. Я не стану на ім настойваць. І гэтае слово ўжо прагучалі зноў жа з вуснаў Максіма Жбанкова учора на адной з дыскусіяў прадмовы гэтага фестывалю пра тое, што існуе наша беларуская руская мова. Як адзін з варыянтаў можа быць і такі. Паколькі это дзяржаўная мова, мы маем над ёю суверэнітэт, мы можам яе рабіць такой, як хочам, не ўзіраючы на пастановы там Акадэміі навук расійскай ці там расійскіх тых самых лінгвістаў і філолагаў. Мы можам, скажем, увесці ў нашу беларускую рускую мову прынцып, як чуецца, так і пішацца, і гэта мова пачне паціху збліжацца спачатку з трасянкаю, а потым і з больш-менш нармаванай беларускай мовай. Так што тут варыянтаў існуе шмат. На што мы накіруемся і ці будзем мы спрачацца безвынікова, просто, ведаеце, вельмі дрэнныя спрэчкі скончваюцца тым, што вось, у цябе гэтае меркаванне, у мне гэтае меркаванне, давай застанемся пры сваіх меркаваннях. Застаўшыся пры сваіх меркаваннях, мы будзем нездольныя рабіць агульную працу, супольную працу. Калі мы хочам зрабіць кіраваным працэс фармавання нацыі, і мы маем досыць прабудаваныя, усвядомленыя мэты для гэтага, нам патрэбны супольныя дзеянні, а не тое, што кожны робіць разам. Меркаванні мы можам мець розныя, мы не абавязаны, не мусім прыходзіць да аднаго меркавання, увядзення аднадумства ў Беларусі, як гэта робіцца па той бок зараз ідэолагамі рэжыму. Мы можам захоўваць розніцу сваіх меркаванняў, падыходаў і так далей, але калі нам трэба рабіць дзеянне, мы павінны прыходзіць не да кансэнсу, а да кампрамісу, захоўваючы свае меркаванні, планаваць супольныя дзеянні. І вось да таго моманту, пакуль мы не знойдзем кампрамісу паміж рознымі падыходамі, рознымі поглядамі, мы не будзем здольны да агульных супольных дзеянняў. А дзеянні на сённяшні дзень гэта тое, што найперш патрэбна. Дыялогі дыялогамі, спрэчкі спрэчкамі, а пераход да дзеянняў. Добра, вы мяне троху на іншае перанакіравалі, і гэта можа быць і добра. Пераход да дзеянняў, сілавы сцэнар, вам бачыцца такая магчымасць? Гатовы да яго беларусы? Для абмеркавання. Па-першае, унікальнасць нашай рэвалюцыі, яна якраз у негвалтоўным выглядзе, варыянце. Негвалтоўнасць для нас это не проста словы, а гэта фактычна
миссионерский складник такі у нашай рэвалюцыі 20-го года. Таму сілавы гвалтоўны варыянт разглядаць трэба, але разглядаць і прааналізаваць яго. Ведаеце, я баюся, напрыклад, што калі мы цалкам пачнем разглядаць рэалістычнасць сілавога гвалтоўнага сцэнару, то нам прыйдзецца разглядаць і такое меркаванне, што Лукашенко падобны на Ярузельскага в свой час у Польшчы дыктатара, які ратаваў Польшчу ад увядзення расійскіх войскаў. І про Лукашенко таксама будуць казаць, што вось ён жа ж это самае выратаваў Беларусь ад вайны. Мы не ўцягнуты такі у гарячую фазу вайны там ва Ўкраіне і так далей, і так далей. Ён ратаўнік Беларусі. Пакуль у нас можа быць там варыянт рабавання нейкага там арсеналу, нейкай часткі там у печах ці там у Мар'їнай горцы там і так далей, некалькі аўтаматаў. Калі на сённяшні дзень армія беларуская згвалтаваная ментальна прапагандаю, валодае сучаснай тэхнікай, на які гвалтоўны варыянт, на які сілавы варыянт вы разлічваеце? Я нават успел паговорить с одним человеком, які з'яўляецца прыхільнікам силового сцэнару, силового варианта. И то он кажа, всех наших силаў, всех наших ресурсов, якія мы можем собрать зараз, хопіць можа быть на тое, каб захапіць нейкі невялічкі раённы цэнтрик. И что? И все, на большее силаў не хопіць. Таму давайте так, калі б мы мелі хоть там, не ведаю, хоть 10% верагоднасці, шансаў на тое, што зваліць рэжым можна сілавым варыянтам, калі б мы не мелі за гэтым рэжымам апірышча на моц расійскай арміі, калі б мы маглі разлічваць на падтрымку, напрыклад, НАТО там і так далей, это можна было б абмяркоўваць усур'ёз. А на сённяшні дзень я вельмі катэгарычна скажу, тых, хто готовы абмяркоўваць толькі сілавы варыянт, не трэба пускаць нават на сур'ёзную дыскусію. З імі можна размаўляць толькі ў кулуарах, толькі на адлегласці ад сур'ёзных размоваў. Гэта не сур'ёзна. Яшчэ один, таким чынам, вот ведаеце, ўсё ж таки вяртаючыся да пытання мовы, як вы сказали, не тое, каб надаць, хочуць надаць патрэбная, але не такая, як у такім выглядзе хочуць надаць тыя, хто хоча вярнуць учорашні снег. Усё ж таки пэўная мода, ёсць яшчэ, яна там узнікла ў 20-м годзе, потым у 22-м годзе пасля напада Расіі на Украіну, беларускай мовы да мовы сталі звяртацца людзі, але мы ўсё ж таки верылі, што мы тут ненадоўга. Зараз ужо ў гэтых умовах, калі мы зразумелі, што на вялікі жаль, але нам тут давядзецца ў гэтай вымушанай эміграцыі затрымацца, там можа на 5, можа на 7, можа на 10 гадоў, і перад намі стаяць пытанні там інтэграцыі, вырашэння сваіх надзённых пытанняў. Трэба займацца сваім жыццём, уладкаваннем тут. А што нам гэтая мова, навошта яна тут нам за мяжой, ці там унутры Беларусі, калі на таго, хто гаворыць па-беларуску, пачынаюць глядзець падазрона. Наколькі актуальна тэма мовы сёння? Давайте пачнем з таго, што асіміляцыя эмігрантаў гэта цалкам натуральная з'ява, і яна заўсёды адбываецца. З мінулымі хвалямі беларускай эміграцыі пасля Першай сусветнай вайны, пасля Другой сусветнай вайны, потым там 90-е гады эканамічная эміграцыя,
Беларусы вызначаліся вялікай колькасцю асіміляваны, ну, вялікай здольнасцю да асіміляцыі. Беларусы вельмі хутка уліваліся у тыя асяродкі, у тыя супольнасці, дзе яны маглі апынуцца. Часам яны уліваліся таксама ў дыаспаральныя тусоўкі ці супольнасці, там далучаліся да расейскай, савецкай эміграцыі, там часткова украінскай і так далей, ці проста губляліся, ідэнтычнасць гублялася, і яны станавіліся мясцовымі, там, тутэйшымі людзьмі. У Нямецчыне, у Брытаніі, у Амерыцы асабліва, у Польшчы так адбываецца вельмі проста нават. І гэтая тэндэнцыя зменшылася толькі з вось гэтай хваляй эміграцыі 20-го года, пасля 20-го года. Тут беларусы, маючы ўласны гонар, там, уявіўшы сябе менавіта нацыяй, да, ўжо не так схільныя адаптавацца і расчыняцца сярод мясцовай супольнасці там, дзе яны апынуліся. Але ж вы маеце рацыю, уладкоўвацца трэба. Таму пачынаецца такая мемарыялізацыя мовы, сімвалаў, рэлігійнасці часта, там, праваславію сваё захоўваць, там, хто-ніхто і так далей. І вось гэты імпэт такі прыйсці, купіць кніжачку на беларускай мове, там, пра штосьці і так далей. Але это ўсё хутчэй сімвалічныя рэчы. І чым дольш зацягнецца тэрмін нашага пребывання тут, тым цяжэй будзе нам, скажем, вернуцца да сябе саміх, як да беларусаў. Бо жыць на валізках, на птічых, як кажуць, правах, вельмі цяжка, асабліва тым людзям, якія выехалі з сям'ёй, ці чия сям'я там засталася, там разарваныя сувязі і так далей. Гэта ўсё вельмі цяжка. І засосвае, уцягвае гэтае жыццё. Трэба жыць кожны дзень, это нармалёва для чалавека. Таму трэба ставіць пытанне, як можна хутчэй вырашыць нашу праблему. Але ведаеце, я не хочу быць тут радыкалам. І здаецца, мы таксама размаўлялі з вами не ў гэтай перадачы пра нацыянальную ідэю, а ў нейкіх іншых на Еўрарадыо, калі я яшчэ ў 20-е гады, у 20-м годзе, у жніўні, верасні, а нават і трохі пазней, казаў, што Ціханаўская павінна вярнуцца ў Беларусь. Бо ведаючы гісторыю, вывучаючы гісторыю ў яе розных выглядах, я ведаў, што адбываецца з эміграцыяй заўсёды. Гэта працэс натуральны, пазбегнуць яго немагчыма, і таму я быў не схільны сам пакідаць Беларусь і настойваў на вяртанні. Мне казалі, як это можна вярнуцца, яна ж адразу апынецца ў турме, там, і так далей. Так, і я апынуўся ў турме, не хацеўшы выязджаць. І тады, а чаго варта была наша рэвалюцыя, і асабліва вось тыя галасы, якія там даюцца за гвалтоўны варыянт, за сілавы варыянт. А чаго мы вартыя тады былі, калі не маглі абараніць нашу прэзідэнтку? І навошта тады вось гэтая рыторыка і ўсе гэтыя словы, пустаслоўе? Мы не маглі яе абараніць, калі яна вярталася, і не хацелі гэтага зрабіць. Галоўнае, не хацелі. А калі б напружыліся, маглі б дамагчыся таго, каб яна вярнулася і не пасадзілі ў турму. Вот. І зараз мы шмат кажам прыгожых там словаў пра перамогу там, і так далей, не разумеючы той канкрэтнай сітуацыі, у якой знаходзімся. Калі мы не вернемся самым хуткім часе, то ўжо панізілі статус Ціханаўскай у Літве, это цалкам заканамерна зноў жа, то праз год ён яшчэ будзе паніжаны. Таксама латушка будзе проста, там, не ведаю,
тым чалавекам, якога запрашаюць на фуршэты ў амбасадах, а не на ўплывового палітыка. І гэта цалкам адбудзецца, калі мы заседзімся яшчэ 2-3 гады тут. Давайте думаць, людзі. Мы сёння страчваем, можам страціць усё. І беларусы там, на том баку мяжы, застануцца сам-насам, без лідараў, без вось гэтага ўсяго таго, што мы вывезлі з сабой ментальнага, культурнага, да, матывацыйнага і так далей. Мы расчынімся тут сярод іншых народаў, і дзеці нашы будуць размаўляць не па-руску нават, чаго мы баімся. Яны пачнуць размаўляць на літоўскай мове, польскай, нямецкай і так далей. І гэта не дрэнна. Яны так унесуць жывую новую кроў, дадуць гэтым народам, да? Але а што для Беларусі будзе? І вось сёння, пакуль мы спрачаемся, ведаеце, зноў жа, Зміцер, я, напэўна, там ламаю ваш сцэнар размовы і так далей, да? Што мяне ўразіла ў тых там стрімах, інтэрв'ю, відэо, якія я пачаў глядзець, не даглядаю до конца. Шмат пустаслоўя. Вельмі шмат пустаслоўя пра перамогу, пра там дасягненні, пра дапамогу палітвязням там вызваленым і так далей, пра тое, як беларусы праяўляюць салідарнасць. Это ўсё правільна, это ўсё добра, я это бачу, і салідарнасць бачу, і там пэўныя дзеянні накіраваныя на змаганне бачу. Але давайте паглядзім, у якім стане мы знаходзімся, да? І як, колькі ў нас яшчэ часу ёсць на тое, каб усё ж таки вырашыць нашу праблему. Бо час ідзе вельмі хутка, і мы з гэтым часам губляем шансы, верагоднасць. І калі працягнем рабіць тое, што мы робім, то ніколі не вернемся на нашай Беларусі. Але, спадар Владимир, да, вы паламалі мой сцэнар, але это і добра. Якой вам бачыцца магчымасць вось гэтага вяртання? Як мы мусім зараз падумаць Беларусь, каб яе вярнуцца? Калі мы ў 20-м годзе не змаглі арганізавацца і арганізаваць вяртанне Ціханаўскай з тым, каб яе абараніць ад затрымання і турэмнага зняволення, то сёння, пабачыўшы той узровень рэпрэсій, рэпрэсіўнай машыны, ўсяго астатняга, і ўжо, как бы, можа быць, страціўшы веру і страціўшы той рэвалюцыйны запал, што мы сёння можам? Так. Значыць, тая рыторыка бравадная, якую я чую час ад часу ад лідараў думкі міграцыйнай, гэта проста словы, пустаслоўе. Запал сапраўды знік, так? У мяне не. У мяне не. Таму я хочу вернуцца ў Беларусь, у Мінск, і хочу гэта зрабіць не так, як Мікола Статкевич. Да, я не хочу безвынікова гэта рабіць, ствараючы там выгляд гераізму і так далей, каб зноў патрапіць у турму. Я хочу вернуцца ў Беларусь свабодна і свабодную краіну. І трэба з гэтага пачынаць. Ведаеце, паразу 20-го года, палітычную паразу, не культурную. Культурнай паразы не было. А вось палітычная параза была. І я прымаў яе і седзячы ў турме, і зараз я прымаю яе як сваю асабістую паразу. Я не здолеў, бо пераканаць штаб Ціханаўскай, нават калі там у ім былі там некаторыя маі вучні там і так далей. Да? Я меў план, праект. Я ведаў пра 20-й год, што ён будзе такім. Я папярэджваў гэта. Я бачыў і ведаў пра тое, што будуць масавыя працэсты, там, што ў нас будзе большасць, і нават можа быць электаральная перамога і так далей. Да? А мне вешалі байкот. Так, я тапіў за байкот, пакуль не высунуўся Бабарыка на выбарах, што было у дзень, у той самы дзень, як толькі Бабарыка абвесціў пра тое, што он ідзе на выбары, я адмовіўся ад стратэгіі байкоту. І так павінен рабіць кожны сапраўдны палітык,
які накіраваны на, ну, так бы мовіць, искусство возможного. Палітыка – это штука магчымага. Да? І палітык павінен мяняць сваю стратэгію, як толькі бачыць, што яна не вядзе да перамогі, літаральна ў некалькі гадзінаў, высоўваючы новую, там, працуючы над новай стратэгіяй. Вось на сённяшні дзень такой плодотворной дебютной ідэі у прынятай у палітычным бамондзе эміграцыі няма. І я кажу, што зарабіўшы работу над памылкамі уласнымі, агульнымі, я хочу прапанаваць гэтую работу тым, хто будзе выпрацоўваць ці будзе прымаць на сённяшні дзень нашу агульную стратэгію цалкам. Мяне часта абвінавачвалі у жорсткіх, там, катэгарычных размовах, часта не вельмі лагодных і этыкетных і так далей. Я і па-ранейшаму буду это працягваць. Я прапанаваў зараз ужо некаторым людзям, з якімі паразмаўляў, арганізацыю, пачатак падрыхтоўкі да арганізацыйна-дзейнаснай гульні, якая і з'яўляецца тым інструментам, самым прыдатным на сённяшні дзень інструментам для выпрацоўкі агульнай стратэгіі. І, ну, я буду рабіць усё магчымае для сябе у гэтай пазіцыі, у якой я зараз апынуўся, для таго, каб мы ўсё ж такі пераламілі тэндэнцыю з таго, як яна каціцца ўніз, з раскідання камянёў, нарэшце, каб надышоў час збірання камянёў і, ну, вырашэння этой сітуацыі, не зацягвання яе і не там прыняцце, а вырашэння ў станоўчым накірунку. Спадар Владимир, давайте трошку, на жаль, трэба паціху закругляць нашу размову, але яшчэ такое пытанне. Ведаеце, у 22-м годзе, вясной 22-го года, я запрасіў Альгерда Бахарэвіча перафармуляваць сваё бачанне нацыянальнай ідэі, бо мы з ім таксама гаварылі ў 19-м годзе, і тады ён выказаў вельмі такое сваё меркаванне, што, ну, ён не верыць у беларускі народ, што ён не спадзяецца на яго і гэтак далей. І пасля 20-го года мне было вельмі цікава пачуць яго, ці змяніў ён сваё меркаванне. І вось падчас гэтай размовы, вясна 22-го года, я ў яго пытаюся: Альгерд, вот скажи мне, ласка, беларускае грамадства заўсёды было падзеленае, але калі да 20-го году яно было падзеленае па нейкім стаўленні да нацыянальных каштоўнасцяў, там мова, гісторыя, сцяг, там сімвалы, усё астатняе, то пасля 20-го года мы падзеленыя на тых, хто біў, і тых, каго білі. Уявім сабе, што вось зараз гэтыя муры рухнуць, у нас ёсць магчымасць вярнуцца. Як мы будзем вось гэты падзел тых, хто біў, і тых, каго білі, зруйноўваць, спрастоўваць? І мне кажа: ведаеш што, гэта ўсё фігня. Ён гэты падзел, конечно, ёсць, але яго выправіць няма ніякіх праблемаў. Той, у каго рукі ў крыві, той сядзе ў турму, той, у каго как бы крыві на руках няма, пройдзе праз люстрацыю, кагосьці проста прабачым, дамовімся. Гэта не пытанне, гэта не страшны падзел. Больш страшны падзел іншы. Вясна 22-го года. І я кажу: ну які ж больш страшны падзел? Ён кажа: падзел на тых, хто з'ехаў, і на тых, хто застаўся. Я кажу: слухай, якая розніца? З'ехалі, засталіся. Пераважнай большасці мы ўсе как бы за адно. Мы там за нейкія там выбары сумленныя, мы за нармальнае развіццё, мы за дабрабыт, мы за законнасць і гэтак далей. То якая розніца? З'ехалі, засталіся. Ён кажа: не, паглядзіш, чым далей мы будзем падзеленыя вот гэтай мяжой, тым больш мы будзем, две часткі грамадства, адзін ад другога разыходзіцца, бо мы будзем мяняцца, і кожная частка будзе мяняцца па-рознаму. Тыя, хто там,
будуць мяняцца под ціскам рэпрэсій, гвалту, страху, немагчымасці рабіць тое, што хочаш, тыя, хто тут, яны будуць мяняцца под ціскам магчымасці гаварыць, што хочаш, рабіць, што хочаш, под ціскам праблем той же самай эміграцыі, таму што не польскімі салодкімі калбасамі нас тут усіх сустракаюць, вырашэнню неабходнасці вырашэння праблем, і чым далей, тым больш мы будзем мяняцца. І таму, калі муры рухнуць, яшчэ не факт, что не то, что мы тут возьмем вот так вот лёгка вот так вот две часткі складзем падзеленага грамадства, а што нас увогуле сустрэнуць ці дазволяць вярнуцца. Умоўна кажучы, вот мы зараз з вами сфармулюем нейкую шыкоўную нацыянальную ідэю, і праз пэўны час муры рухнуць. Гэтыя вось цягнікі перамогі, пра якія нам так любіў расказваць Сергей Чалы, яны тут з Варшавы, з Вільні, раз і паехалі ў бок Беларусі. Мы тут вот з Владимиром Мацкевічам наперадзе гэтых цягнікоў бяжым, і такія: беларусы, глядзіце, якую мы вам нацыянальную ідэю шыкоўную сфармулявалі і прынеслі. А беларусы там з таго боку стаяць і такой: ведаеце што? Вот дзе вы іх там фармулявалі, гэтыя нацыянальныя ідэі, пісалі свае праекты канстытуцыі, там эканамічных рэформ, люстрацыі, там ці яшчэ, дзе вы там думалі, сядзелі Беларусь, вот туды валіце і рабіце з гэтымі сваімі і ідэямі, і думамі, і ўсім астатнім, што хочаце. А мы тут самі, у нас сваіх і дум, і ідэй, усяго астатняе хапае. Як вы думаеце, магчыма такое ці не? Альгерд Бахаревич мудрый человек. И я адчуваю, что вы таксама пачынаеце разумець гэтую сапраўдную экзістэнцыяльную праблему. Калі людзі ментальна разыходзяцца, калі яны жывуць у розных умовах і вырашаюць зусім розныя праблемы, яны могуць разысціся назаўсёды. Бо ўласнае жыццё, ўласны досвед, ён фармуе і свядомасць, і падыходы. Таму давайте, Дмітр, кінем гэтую дурную ідэю абмяркоўваць нацыянальную ідэю, з якой прыйдзем сапраўды, як са сцягам, там вучыць кагосьці, там навязваць яе, там і так далей. Давайте вырашаць не тое, што штодзённыя пытанні, але актуальныя пытанні. Сапраўды ставіць такія задачы, якія мы можам вырашыць, і дасягаць мэту за мэтай. Спачатку маленечкія, потым большыя, і нарэшце апошняй мэтай вызвалення Беларусі. Разам і толькі разам з тымі, хто застаўся там. Больш таго, яны галоўныя. Яны больш галоўныя і важнейшыя за мяне, за вас, за Ціхановскую, за Латушка, за каго заўгодна. Як яны, а мы губляем. Кожны дзень, хто тут з нас імкнецца стаць там зоркаю, лідарам, правадыром і так далей, это глупства ўсё. Паглядзіце на Пазняка. Ён павінен быў правадаром 90-е гады і весці народ да перамогі. З'ехаўшы, ён кожны год, з кожным днём губляў. Як сёння губляе ўжо Светлана Ціхановская, і Латушка, і ўсе астатнія. Таму давайте кінем гэтыя глупствы і перастанем разважаць на абстрактныя тэмы, а пачнем вырашаць, і ў тым ліку праз Еўрарадыё, праз гэтую камунікацыйную пляцоўку вырашаць то, як нам дасягаць невялічкіх бліжніх мэтаў, каб рухацца крок за крокам да вялікай мэты. І тут, зноў жа, узгадалі Альгерда Бахарэвіча, а я ў свой час, маючы трохі часу, так скажам, ужо седзячы ў ІВС, разважаў пра гэтую песню «Разбурыць муры», пра пераклад Хадановіча, які быў, так скажам, натхнёны польскім перакладам. І я вырашыў паглядзець падстрочнік, літаральны тэкст на каталонскай мове. Я заўважыў там адзін невялічкі акцэнт, які трохі быў змікшыраваны ў перакладах і Качмарскага, і Хадановіча. Ён тычыўся стаўлення таго паэта, які з'яўляецца лірычным героем,
у гэтым вершы і які убачыў, што вось тыя людзі, якімі ён захапіўся спачатку і ішлі разбураць гэтыя муры, яны перайшлі на крок вайсковы, крок саміх тэрарыстаў там і так далей. І да, тое, што мы будзем перажываць, ну, як бы так сказаць, перажываць пасля перамогі, я ўсё ж такі спадзяюся на і веру у нашу перамогу, тое, што тычыцца люстрацыі, помслівасці там і так далей, это толькі частка. А вось непаразуменне паміж сабой тых частак, на якія мы падзяліліся, ну, не толькі з той нагоды, пра якую Альгерд сказаў, там яшчэ некалькі ёсць такіх рэчаў, это звязаных і з кар'ернасцю, і з прыняццём і непрыняццём украінскай сітуацыі, лозунгу, каб не было вайны, там адзінадумства нацыі і так далей. Шмат бар'ераў нас раздзяляе. Важна ж, каб яны не станавіліся барыкадамі, праз якую мы будзем адзін аднаго забіваць, ці пропасцю, праз якую не зможам навесці масты. Ну, і тут вось адзін з 3 чыннікаў галоўных – это менавіта разыходжанне і нарастанне той трэшчыны, якая пераўтвараецца ў пропасць паміж тымі, хто застаўся там, і тымі, хто з'ехаў сюды. Не трэба пакідаць вырашэнне гэтага пытання да таго, як прыйдзе магчымасць купляць квіткі на гэтыя цягнікі. Я не ведаю, калі этот час прыйдзе, бронепоезда у нас няма, таму прыйдзецца цывільным чынам дабірацца назад, але праблему трэба вырашаць яшчэ тут і зараз, а не чакаць гэтага там светлага моманту ў будучыні. Такім чынам думаем Беларусь? І пераходзім ад думання да супольных дзеянняў. Як адна з першых нашых гульняў, якую мы праводзілі, ствараючы Беларусь, потым летучы універсітэт, нацыянальную платформу там і так далей, гульня называлася, ці тэма ёй была ад агульных падставаў апірышча да супольных дзеянняў. Так і вось зараз. Пры ўсіх разыходжаннях меркаванняў нам трэба знайсці агульныя падставы, агульны падмурак нашага існавання як беларусаў, і адштурхоўваючись ад гэтага падмурку, ад гэтых падставаў планаваць супольныя дзеянні. Не проста трындзець, абмяркоўваць, а планаваць, праграмаваць гэтыя дзеянні і, абапіраючыся на тыя рэсурсы, хай сабе невялічкія, якія ў нас ёсць, людскія, когнітыўныя, там фінансавыя, так далей, на ўсю эту энергетыку, якую пакуль мы захоўваем, пераходзіць да дзеянню. Не ведаю, нават баюся задаваць гэтае апошняе пытанне, як звычайна вы мяне вот сваім просто вот імпэтам зашугалі. Але що ж таки, спадар Владимир, нацыянальная ідэя ад Владимира Мацкевіча гучыць як? Я просто нагадаю тую, якую я вынес мінулы раз у загаловак. Вы, правда, наконт яе потым мне выказывалі прэтэнзіі, але тым не менш яна прагучала прыблізна так: выдумляць нацыянальную ідэю – гэта ўсё лухта. Прыблізна тое ж вот фраза і зараз ваша прагучала наконт таго, што хопіць займацца глупствам. Але ўсё ж таки, калі нацыянальная ідэя ўсё ж такі ад Владимира Мацкевіча, то якая? Сёння вяртацца. Адным словам, вяртацца і як мага хутчэй. Слухайте, нават лепш, чым я ўжо тут для сябе как бы пачуў і выпісаў гэтыя словы, думаць Беларусь і пераходзіць да супольных дзеянняў, але вот вяртацца гэта больш хлёстка.
больш как бы так актуальна і надзённа. Ну, сапраўды так. Дзякуй вялікі, спадар Владимир. Я ведаю, што гэтую кнігу я вам некалі прэзентаваў, але перакананы, што зараз яе у вас няма. Ну, яна засталася ў Мінску, але у той часовай кватэрцы, дзе я зараз з вами размаўляю, ёсць другое выданне, ці там працяг той, што вы пісалі, зрабілі ў 22-м годзе. Ну так, у вас ёсць ужо на маршы. Якраз на Альгердзе Бахарэвіча і пагляжу. Добра, у такім выпадку гэтую першую кнігу я вам перапрэзентую яшчэ раз з удзячнасцю за удзел у нашай праграме другі раз. Так што дзякуй вялікі вам, спадар Владимир. Дзякуй за тую размову, тыя думкі, якія вы з намі падзяліліся, і за тую ідэю, якую вы агучылі. А яна сапраўды вельмі для нас актуальная. Вяртацца. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. І вам дзякуй. Да сустрэчы. Да пабачэння на радзіме з усімі, хто нас сёння слухаў.